Невялічкая гульня выклікала непрапарцыйна вялікае бурленне дзярма ў заходніх інтэрнэтах. Мікстейп доўжыцца крыху больш за 3 гадзіны, каштуе ад 8 да 22 еўра, у залежнасці, у якім вы рэгіёне на стыме яе купляеце. Тут няма ніводнага трупа і ніякага геймплею ў класічным сэнсе, а крытыкі, тым не менш, ставяць ёй дзясяткі. І тым самым выклікаюць востры боль ніжэй в обласці паясніцы у сапраўдных геймераў. Я думаў, што гэта будзе просто такі стылёвы інды-шпацыр пад дарагі саундтрэк, а потым гульня нечакана выцягнула з мяне мае ўласныя ўспаміны. Ведаеце, той момант, калі дзед успамінае ноч пасля вясковай дыскатэкі, самотнае вяртанне дадому па пустой дарозе і кампазіцыю In Between гурта Linkin Park на рэпіце ў навушніках. Цудоўныя былі часы, калі можна было верыць, што ўвесь свет круціцца толькі вакол цябе, вакол тваіх падлеткавых праблемаў і важней за іх нічога няма. Але давайте аб усім па парадку, пра што агулам гульня. Сюжэт, калі гэта можна назваць агулам сюжэтам, просты як траецкая сасіска гродзенская. Амерыканская глыбінка, 90-е. 3 сябры-падлеткі, Стейсі Рокфорд, нібыта галоўная гераіня, Слейтер і Касандра. Заўтра ў іх ужо скончыцца школа, іх шляхі разыйдуцца, але сёння апошняя вечарынка, для якой трэба знайсці спіртное. Калі вы апошні раз агулам чулі, каб алкаголь называлі спіртным, вось настолькі я дзед. Па дарозе на вечарыну юнацтва перажывае ўспаміны з агульнага мінулага. Кожны ўспамін гэта нейкі інтэрактыўны відэакліп пад канкрэтны музычны трэк, дзе ёсць візуальны рад, дзе ёсць мінімальны геймплей і рэжысура. Усё гэта працуе дзеля адной мэты — перадаць пачуццё вось гэтага моманту, напрыклад, першага пацалунку. Стейсі з дзяцінства марыць стаць музычным супервайзарам, чалавекам, які падбірае музыку для кіно, напрыклад. Таму кожная сцэна — гэта яейная такая асабістая куратарская праца. Правільны трэк для правільнага моманту. Зрабіла гульню аўстралійская студыя Бетховен і Диназаур, тыя самыя рабяты, што стварылі гульню The Artful Escape, такі псіхадэлічны платформер пра гітарыста, які шукаў уласную сцэнічную асобу. То бок, хлопцы і дзяўчаты засяроджаны на музыцы ўжо даўно. Тая гульня ўзяла намінацыю BAFTA і ўсюды атрымала пахвалу за свой візуальны стыль і нейкую музычную наратыўнасць. Мікстейп, іх другі праект, ужо ў сапраўдным 3D, выдадзены такім выдавецтвам, як Анапурна Interactive. Добрае, дарэчы, выдавецтва, шмат цікавага індзі яны прасунулі ў гэты свет. На метакрытыку у гульні 86 балаў. IGN, як і шмат іншых заходніх журналістаў, паставілі гульні ідэальныя балы. На стыме адзнакі ад гульцоў агулам пераважна пазітыўныя. І праз гэта, як вы бачыце, тут мікстейп змагла патрапіць у 5 найлепшых гульняў, што выйшлі ў гэтым годзе для PlayStation 5. Гэта, канешне, уражвае крыху. Не ўсіх уражвае ў добрым сэнсе гэтага слова. І праз гэта ўсё пачалася лютая такая гаўнавальніца. Геймплею тут сапраўды мінімум, гэта факт, і ад яго нікуды не дзенешся, гэта ніяк нельга, не можна і не трэба выгароджваць. І менавіта адсутнасць геймплею стала эпіцэнтрам, вакол якога разгарнулася цэлая шматслойная кантраверсія. Першы слой, самы агульны слой, у тым, што гэта walking-сімулятар, то бок гульню абазвалі сімулятарам хадзьбы, сказалі, што яна грае сама сябе, што гэта інтэрактыўнае кіно класа Б, а не нейкая сапраўдная відэагульня. Людзі патрабавалі геймплею, патрабавалі нейкіх выклікаў, магчымасці прайграць і пабачыць экран страчана, як у GTA, і нічога з гэтага не знайшлі. А таму зрабілі простую, як праспект Незалежнасці ад Свярдлова да плошчы Перамогі, простую выснову: гэта не гульня, яна не мае права атрымаць 10 балаў. Але такія гульні існуюць ужо дзесяцігоддзі насамрэч.
Gone Home, Firewatch, What Remains of Edith Finch, Night in the Woods. Усе яны атрымлівалі ў свой час пахвалу, хтосьці казаў проста, што гэта не маё, і ўсе ішлі далей. З мікстейп чамусьці так не атрымалася. Я падазраю таму, што тут галоўная гераіня гэта дзяўчына, а для сапраўдных геймераў гэта проста у цяперашніх умовах недапушчальна. Але для мяне гэтая геймплейная дзірка насамрэч кампенсуецца такім мастацкім выкарыстаннем інтэрактыву. Вось ёсць на пачатку гульні такі урывак, такая сцэна, дзе дэтальна, амаль натуралістычна анімаваны працэс таго, як цалуюцца падлеткі. І ты стыкамі кіруеш абодвума гэтымі языкамі. Гэта адначасова агідна, смешна і насамрэч ідэальна трапна. Менавіта так гэта ўспрымаецца ў юнацтве, усё нязграбна, усё занадта, усё перабольшана і гіпертрафіравана, бо таму, што яно такім чынам у юнацтве і працуе, так і адчуваецца, калі ты юнак. І дзеці ў гульні вытвараюць абсалютна шалёныя рэчы, там закідваюць туалеткай хату дырэктара, разносяць смеццевыя бакі на скейце пад Smashing Pumpkins, падрываюць паліцэйскія машыны, проста тыкаючы ў іх факамі. Гэта падлеткавае гіпертрафаванне кожнага моманту жыцця. Калі ўсё здаецца апошнім, ўсё здаецца найважнейшым, і менавіта так працуе нашая памяць. Яна не запамінае, як было насамрэч, яна запамінае упрыгожаную версію. Такі DLSS для нашых успамінаў. І вось тут для мяне ключавы нюанс. Гэта не гульня пра ностальгію ў стылі «Ой, помніш, былі касеты, і мы аловачкам круцілі гэтыя магнітныя касеты, перамотвалі на пачатак з канца». Гэта не пра вось такую менавіта ностальгію, гэта такі гімн жыцця, не пахавальны марш па нашым мінулым, а напамін, што жыццё адно і яго трэба пражыць напоўніцу. Бунтарскі дух, якога шмат каму не хапае не толькі ў юнацтве, а агулам увогуле. Гэта ўсё працуе нават без нейкіх ностальгічных эмоцый па канкрэтных нейкіх трэках. Я, напрыклад, ніколі не быў амерыканскай школьніцай у 90-е, ніколі не фанацеў ад гурта Portishead, але гэтая гісторыя выявілася для мяне незвычайна трапнай і такой універсальнай. Бо ў кожнага ёсць свае моманты, дзе музыка спляталася з жыццём. У мяне гэта ўжо згаданая In Between гурта Linkin Park. Гэта моя песня для самоты, якая з 14 гадоў побач са мной. І розныя падзеі, розныя кавалачкі, розныя кліпы, размовы, разважанні герояў мікстейп, яны здолелі ува мне адрадзіць нейкія ўспаміны. Ці то вылазка з хлопцамі на закінуты хутар, ці то 3 сасны на ўзгорку перад лесам, ці то скок з кар'ера. У нас побач каля майго дома быў кар'ер з вышыні ў пясок, ад якога ў цябе проста захоплівае дыханне. Розныя зусім гісторыі, але ва ўсіх аднолькавая энергія. Лёгкасць, цяпло, нейкая бесклапотнасць вось гэтага жоўтага летняга дня. Той самы адчай, што ты так і не развітаўся з тым дзяцінствам неяк больш-менш афіцыяльна. Так, у нас ува ўсіх, пэўна, былі сустрэча заходу наадварот раніцай, так мы стракалі, як сонца узыходзіць, але нейкай афіцыйнай кропкі ты не змог уцяміць, сам для сябе паставіць. І вось неяк так плаўна яно, гэтае дзяцінства, пакінула твоё жыццё, зацёрлася, замянілася нейкімі іншымі клопатамі. Такія эмоцыі ў мяне гэтая гульня абудзіла. У яе добры саундтрэк, там 28 ліцэнзаваных трэкаў, і нейкіх такіх замуленых ужо добравядомых усім трэкаў. Там хапае незнаёмых для мяне гуртовых кампазіцый. Joy Division, я ведаю Joy Division, кайфовыя, The Cure, Smashing Pumpkins, Iggy Pop і шмат каго яшчэ. І тут важна адзначыць яшчэ раз, што гэта не набор
нейкіх найвялікшых хітоў 90-х, якія ў кожнага на слыху, якія пхаюць у кожны літаральна трэйлер. Выбар часта агулам не банальны, не зашмальцаваны. І гэта добра, бо ты чуеш нешта новае. Гульня пабудавана вакол гэтых песень. Рэжысёр гульні Джоні Галватрон казаў, што спачатку ён склаў менавіта сам плейліст, а потым глядзеў ужо, якую гісторыю могуць расказаць гэтыя трэкі і тая ці іншая песня. Арыентаваўся на нейкае крэшчэнда ў гэтых песнях, на нейкія паўзы. І агулам мікстейп у такім падыходзе да музыкі яны не адзінокія. Ёсць цэлая плеяда такіх гульняў, дзе музыка якраз такі не фон, а паўнавартасны удзельнік гульні. Hi-Fi Rush, вось тут вы бачыце, дарэчы, адзін з момантаў, калі відаць, што хто рабіў, што зумеры рабілі хутчэй за ўсё гэтую гульню, таму што нельга вось так круціць аловачкам, лента магнітная, яна ўся, стужка магнітная, яна вылезе з гэтай касеты. Вось, дык вось, Hi-Fi Rush ад Tango Gameworks, якая мне вельмі моцна спадабалася, я вам усім раю звярнуць на яе увагу. Там увесь свет рухаецца ў такт музыцы, і там ёсць баявая сістэма, і яна якраз такі узнагароджвае цябе за трапленне ў рытм гэтай музыкі. А таксама з таго, што я магу зараз успомніць, гэта The Guardian of the Galaxy, вартавыя галактыкі, дзе ліцэнзаваны рок-саундтрэк 80-х. Ён з'яўляецца такой неад'емнай часткай баявой механікі, якая прысутнічае ў гульні. Карацей, музыка умее фармаваць успаміны ў мікстэйпе. Яна крыху стаіць, гэтая гульня, асобна ад таго, што я згадаў. І менавіта вось гэта робіць тое, як яно працуе з успамінамі, яно робіць гульню такой цікавай, а моманты ў гэтай гульні незабыўнымі. Яшчэ раз, гульня без геймплею, але з нейкім часам на падумаць, успомніць, перажаваць гэтыя ўспаміны, якія вось гэтыя тыя ці іншыя моманты ў гульні правакуюць. Пару сторонак у сваім нататніку я спісаў. Журналісты панаставілі ёй дзясятак, і я з іх адзнакамі нават у чымсьці пагаджуся. Зразумела, не як з адзнакамі для відэагульні, гэта трэба разумець. Тут павінен быць дисклеймер, што гэта адзнакі для інтэрактыўнага музычнага кліпа, музычнага падарожжа ў юнацтва. Не за 20 баксаў, вядома. Калі вы заўважыце дзесьці яе на зніжках, і вы таксама дзед, то чаму б і не? Я, насамрэч, рэкамендую. Вось, такі мой невялічкі агляд гэтай гульні, і напрыканцы хачу падзякаваць усіх, хто працягвае мяне падтрымліваць, усіх спонсараў. Асаблівая падзяка тым спонсарам, хто заносіць больш за ўсё. Гэта Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік94, Алексей Гулеў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Цеткоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза. Дзякую за ўвагу, пачуемся зусім хутка ў наступным 73-м выпуску Відзіка. Бывайце!